маё, і буду я шукаць усім сэрцам Цябе, і буду я шукаць усім розумам Цябе, і буду я шукаць душою Цябе. О Пане мой, дай духа любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай духа любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. І буду я любіць усім сэрцам Цябе, і буду я любіць усім розумам Цябе, і буду я любіць душою Цябе. О Пане мой. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Прасвятлі мае вочы, каб не заснуў я сном смяротным, каб не мог сказаць мой вораг: «Я перамог яго». Збіраемся на Эўхарыстыю, як кожны аўторак, асаблівым чынам даручаем усе нашыя просьбы праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. Каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа наш Ойча, апякуйся заўсёды Тваім Касцёлам, а паколькі без Цябе смяротны чалавек устаяць не можа, няхай дапамога Твая захавае нас ад зла і накіруе на шлях збаўлення. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Слухайце слова Пана, правадыры садомскія. Пачуйце закон Бога нашага, народ Гаморы. Абмыйцеся, будзьце чыстымі, аддаліце ад вачэй маіх дрэнныя ўчынкі вашы. Перастаньце чыніць зло, навучыцеся рабіць дабро. Шукайце правасуддзе, дапамагайце прыгнечанаму, абараняйце сірату, заступайцеся за ўдову. Прыходзьце, і рассудзім, кажа Пан. Калі грахі вашы будуць як чырвань, збялеюць як снег, калі будуць барвовыя, як пурпур, стануць як воўна. Калі захочаце і паслухаецеся, будзеце спажываць даброты зямлі. Калі ж адмовіцеся і станеце бунтаваць, знішчыць вас меч, бо так сказалі вусны Пана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Беззаганна ў паводзінах пакажу збаўленне. Беззаганна ў паводзінах пакажу збаўленне. Не буду дакараць цябе за твае ахвяры, твае ўсеспаленні заўжды перада мною. Не прыму вала з твайго дому, ні казлоў з тваіх загонаў. Беззаганна ў паводзінах пакажу збаўленне. Нашто пералічваеш мае наказы і ў вуснах носіш мой запавет, а сам ненавідзіш настаўленне і словы мае кідаеш за сабою? Беззаганна ў паводзінах пакажу збаўленне. Ты гэта рабіў, а я маўчаў, ты думаў, што я падобны да цябе. Хто прыносіць ахвяру падзякі, той мяне шануе. І таму, хто беззаганны ў паводзінах, я пакажу Божае збаўленне. Беззаганна ў паводзінах пакажу збаўленне. Хвала табе, Слова Божае. Хвала табе, Слова Божае. Адкіньце ад сябе ўсе грахі вашы, кажа Пан, і стварыце ў сабе новае сэрца і новы дух. Хвала табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала табе. У той час Езус прамовіў да народа і вучняў сваіх такімі словамі: Пасад Майсея занялі кніжнікі і фарысеі. Таму ўсё, што скажуць вам, рабіце і захоўвайце, але не рабіце паводле ўчынкаў іхніх. Бо яны гавораць і не робяць, таму што яны звязваюць цяжкія і непасільныя ношы і ўскладаюць на плечы людзей, а самі не хочуць і пальцам крануць іх. Усе ж учынкі свае робяць яны дзеля таго, каб паказацца людзям. Яны пашыраюць філактэрыі свае і павялічваюць махры. Любяць першае месца на гасцінах і першыя лавы ў сінагогах, і прывітанне на рынках, і каб людзі называлі іх раббі. Вы ж не дазваляйце называць сябе настаўнік, бо адзін у вас настаўнік, а ўсе вы браты. І айцом вашым не называйце нікога на зямлі, бо адзін у вас Айцец Нябесны. І не дазваляйце называць сябе кіраўнікамі, бо адзін у вас кіраўнік. Хрыстус. Большы з вас няхай будзе слугою для вас, бо той, хто ўзвышае сябе, прыніжаны будзе, а той, хто прыніжае сябе, будзе узвышаны. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Дарагія браты і сёстры, сёння, у чарговы дзень Вялікага посту, Пан Езус сапраўды дае такія важныя словы, вучыць нас праўдзівасці, вучыць нас сапраўды быць святымі ва ўсім, у тым, што бачнае, і ў тым, што не бачнае. Шчыра кажучы, сёння, чытаючы гэты фрагмент святога Евангелія, ведаеце, для каго павінен я сёння казанне только гаварыць? Ну, угадайце, для каго? Для сябе. Ну, бо хто носіць якісь шаты доўгія, хто сядзіць на першых гэтых радах, у цэнтры, нават сказаць, стаіць, з кім вітаюцца здалёк, пахвалёны Езус Хрыстус, і так далей, мог бы працягваць і так далей. А нават у нядзелю по телефону меня цудотворцем обозвали. Поэтому, ну, тут бывае по-рознаму. Поэтому, сапраўды, гэта казанне сёння мушу да сябе казаць. Але усе, хто сабраўся, мусіць таксама з пакораю таксама прыняць гэтае слово. Калі разважаць над сённяшнім светам, ці ёсць гэтая такая крывадушнасць? Часамі бывае. Можа, часамі трэба дзіця пахрысціць, да шлюбу, мушу заказаць, так далей, дзесьці это ўсё так круціцца. А з другога іншага боку, цяпер свет выходзіць на такі ўзровень, што як не веруючы, то не веруючы. І не важна, ці моладзь, ці дзіця мае 13, ці 14, ці 15 гадоў. Яно можа проста сказаць: «Я не веру, і рабі, што хочаш. Я выбіраю тое, і ты, бацька, мусіш дапасавацца». Я яшчэ, можа, ў такім пакаленні вырас, што трошку бацькоў баяліся, і поэтому, не хочучы зрабіць ім крыўду, то дзесьці сапраўды паказвалася і гэтую веру, сапраўды, яксьці чалавек трошку стараўся з простай звычайнай, можа, боязі, з шацунку, каб не прычыніць камусьці крыўду. Цяпер трошкі гэта адвярнулася. І поэтому сёння Евангелие дае нам канкрэтнае слово, каб мы, як хрысціяне, як веруючыя, практыкуючыя, каб сапраўды былі, як сказано вельмі прыгожа у псальме, беззаганнымі. Это самы найвысокі ўзровень святасці, які толькі ёсць. Ведаем, што гэтае слово толькі адносіцца да Багародзіцы, каб мы сапраўды маглі евангелізировать і словам, і сваімі паводзінамі, і так, як мы жывём, папросту штодзённай міласэрнасцю і любоўю. Для нас гэта вялікае заданне. Поэтому просім, каб Бог даў нам сілы. А па-другое, сённяшняе слово вучыць нас проста, каб мы вучыліся таксама і маліліся аб навяртанні. Для сябе, бо, можа, сапраўды трэба падняцца у некаторых, можа, аспектах духоўных, стаць лепшымі, але таксама аб навяртанні для нашых блізкіх, для тых, хто ёсць вакол нас, для тых, перадусім, хто, можа, адкінуў гэтую праўду. Поэтому няхай добры Бог нам дапамагае. Няхай кожны з нас годна сведчыць аб Хрысце усюду, дзе ёсць. Амен. Наш Бог міласэрны і ласкавы. Возьмем да Яго з вераю наши супольныя малітвы і просьбы. Только теперь сестру заметил. Еще для сестры сегодня казание треба было говорить. Молімся за святы Касцёл, каб усё яго жыццё было згодна з Хрыстовым Евангеллем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб у гэты час яны аднавілі ласку свайго паклікання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто адышоў ад веры з-за дрэннага сведчання хрысціянаў, каб яны сустрэлі сапраўдных вызнаўцаў Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за медыкаў, каб яны ахвярна служылі хворым і церпячым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб мы ахвотна слухалі Божае Слова і трывалі ў малітве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх адпраўляецца святая Імша, пра заступніцтва святога Арханёла Міхала, просім аб супакоі ў свеце, молімся аб ласцы здароўя для айца святога Францішка, для арцыбіскупа Тадэвуша, молімся таксама аб ласцы здароўя для Анастасіі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, учыні, каб нашы малітвы прынеслі спакой і радасць тым, за каго мы молімся. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Божа, ствары ўва мне, Божа, ствары ўва мне чыстае сэрца, і абнаві ўва мне моц духа. Божа, ствары ўва мне, Божа, ствары ўва мне чыстае сэрца, і абнаві ўва мне моц духа. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, асвяці нас гэтай святой ахвярай, якую Табе складаем. Няхай яна ачысціць нас ад зямных заганаў і давядзе да дароў нябесных, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты пажадаў, каб мы сваім устрываннем утаймоўвалі нашу пыху і, адкрываючы нашае сэрца на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, у адзін голас усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, Ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягу. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Сила Христа. Сила Христа. Сила Христа. Оборни свои Сила Христа. молчания. Сила Христа. Сила Христа. Сила Христа. Тишейший, огорни свои молчания. Семени белой, Господи, забери мою землю, огорни мяне, каб я ты стал сябе, огорни мяне, каб я ты стал сябе, поблагослови, як хлеб подяли, паміж тымі, хто прагне, поблагослови, як хлеб подяли, паміж тымі, хто прагне. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скрый мяне белой Господи, забяры мою землю, а крышынкі тыя, якія застануцца, а крышынкі тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё кормленне, раздай тым, хто не верыць у сваё. Молімся. Пане наш Божа, дай усім, хто прыняў нябесны пасілак, жыць у святасці, спадзеючыся на Тваю міласэрную дапамогу. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Заўтра абавязковая ўрачыстасць святога Юзафа, святыя імшы ў 8 гадзін раніцы, у 15 і ў 19. А цяпер памолімся да святога Арханёла Міхала, узнясем усе нашы просьбы, а потым выстаўленне малітвы і таксама навенна апошні дзень да святога Юзафа. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Она Найсвяцейшая Гостыя, вядзі нас за нябесны храм. Трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам. Адзін, Той, Сын, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Пан Езу, укрыты ў найсвяцейшым сакраманце, просім Цябе, выслухай усе нашы просьбы, якія носім у нашых сэрцах. Молімся за нас саміх, за нашы сем'і, нашу Айчыну, нашу парафію. Просім аб супакоі ва ўсім свеце. Молімся ў інтэнцыі будовы, молімся за ўсіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, молімся аб ласцы здароўя для ўсіх, хто гэтай ласкі патрабуе, для Айца Святога, для арцыбіскупа Тадэвуша, для Анастасіі. Просім аб новых святых пакліканнях да службы святарскай і законнай, асаблівым чынам з нашай парафіі. Просім у інтэнцыі навяртання для кожнага з нас, для тых, хто адышоў ад веры, для тых, хто яшчэ не пазнаў Пана Бога. Добры Божа, выслухай усе нашы просьбы, якія мы да Цябе з пакорай узносім. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на дапамогу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам херувімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам херувімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам херувімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуццяў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуццяў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуццяў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Са святым Арханёлам Міхалам праслаўляем Цябе, Пане, на ўсіх алтарах свету. Са святым Арханёлам Габрыэлем дзякуем Табе, Божа, за цуд уцелаўлення. Са святым Арханёлам Рафалам молімся за народ, які пілігрымуе да нябеснага валадарства. Са сваімі анёламі-ахоўнікамі перапрашаем Цябе, Божа, за нашы грахі. Серафімы, херувімы, троны, панаванні, валадарствы, магутці, княствы, арханёлы і анёлы, благаслаўляйце Пана навекі. Навенна перад урачыстасцю святога Юзафа, дзень дзявяты. О хвалебны святы Юзафе, апякун Пана нашага Езуса Хрыста і найчысцейшы абраннік беззаганнай Панны Марыі. Вось я, нягодны Твой паслядоўнік, аддаюся Тваёй апецы і выбіраю Цябе маім асаблівым апекуном, дарадчыкам і заступнікам перад Богам. Выпрасі для мяне ласку добрага жыцця і шчаслівай смерці, разам з ласкаю, аб якой сёння прашу Цябе асаблівым чынам у гэтай навенне. Святы Юзафе, апякуне добрай смерці, у апошнія хвіліны жыцця побач з табою былі Збаўца і твая найсвяцейшая братніца. Выпрасі нам такую ласку, каб мы маглі адысці з гэтага свету у прысутнасці Езуса і Яго беззаганнай Маці. Кір'е элейсан. Хрысце элейсан, Кір'е элейсан. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святы Юзафе, Маліся за нас. слаўны патомак Давіда, Маліся за нас. святло патрыярхаў, Маліся за нас. абраннік Багародзіцы, Маліся за нас. Прачыстая апякуне Панны, Маліся за нас. апякуне Сына Божага, Маліся за нас. клапатлівы абаронца Хрыста, Маліся за нас. галава найсвяцейшай сям'і, Маліся за нас. Юзафе найсправядлівейшы, Маліся за нас. Юзафе найчысцейшы, Маліся за нас. Юзафе наймудрэйшы, Маліся за нас. Юзафе наймужнейшы, Маліся за нас. Юзафе найпакорнейшы, Маліся за нас. Юзафе найвярнейшы, Маліся за нас. люстра цярплівасці, Маліся за нас. прыхільнік убоства, Маліся за нас. узор працуючых, Маліся за нас. аздоба сямейнага жыцця, Маліся за нас. апякуне паннаў, Маліся за нас. апора сем'яў, Маліся за нас. суцяшэнне няшчасных, Маліся за нас. надзея хворых, Маліся за нас. апякуне паміраючых, Маліся за нас. пострах злых духаў, Маліся за нас. апякуне Касцёла Святога, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. устанавіў яго панам свайго дома і гаспадаром усіх сваіх уладанняў. Молімся. Божа, Ты ў сваім цудоўным провідзе учыніў святога Юзафа абраннікам найсвяцейшай маці Твайго Сына. Дай, просім, каб, ушаноўваючы яго як нашага апекуна на зямлі, мы былі годны яго заступніцтва ў небе. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Малітва да святога Юзафа, рамесніка. Праслаўлены святы Юзафе, прыклад для ўсіх працуючых, выпрасі для мяне ласку, каб працаваў я ў духу пакаяння, прагнучы перапрасіць за шматлікія мае грахі, каб працаваў сумленна, з пачуццём абавязку, а не для свайго задавальнення, каб працаваў з радасцю і ўдзячнасцю Богу і ганарыўся тым, што магу жыць і развіваць праз працу дары, атрыманыя ад Яго. Каб працаваў годна, спакойна, па меры сваіх сіл і з цярплівасцю, не адступаючы перад стомаю або цяжкасцямі, каб працаваў перадусім у добрай інтэнцыі, забываючы пра сябе, пастаянна памятаючы пра тое, што ў момант смерці я павінен буду адказаць за страчаны час, за змарнаваныя таленты, за занядбанне добрага, за пустую ганарыстасць у час поспеху, што так шкодзіць у Божых справах. Усё для Езуса, усё праз Марыю, усё па твайму прыкладу, о святы Ойча Юзэфе. Няхай гэтыя словы будуць маім дэвізам на працягу жыцця і ў хвіліну смерці. Амэн. Таямніцу сакрамента Усхваляй наш свет, траціць моц старое права, Божа, новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму у Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу, і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Хвала, Хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Днём і ноччу, Божа, слаўлю я Цябе. І шчаслівы я, што Ты жывеш ува мне, і спяваю для Цябе я гімн хвалы. Са мною, Божа, Ты заўжды. Са мною, Божа, Ты заўжды. Заступі, Святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі ўздымуцца хвалі, моцаю Божай зло разграмі. Заступнік святы наш Міхале, малітвы да Бога ўзнясі, ратуй, калі Камень.